Што вядома пра перастрэлку ў Мінску? Куды падзеўся Лукашенка, а таксама які спектакль ладзяць яго вайскоўцы каля мяжы? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Загадкавая крымінальная драма. Беларускія сілавікі знайшлі забойцу, які хаваўся ад іх некалькі гадоў, але затрыманне скончылася крывавай перастрэлкай. Гэтая гісторыя пачалася яшчэ ў лістападзе 2021 года. Тады з вокнаў звычайнага шматпавярховіка на мінскім праспекце Ракасоўскага пачуліся крыкі з просьбамі аб дапамозе. Пасля з балкона 5-го паверха выскачыў мужчына ў адной майцы і трусах. Прычым пасля падзення ён застаўся жывы. Мінакі выклікалі хуткую, якая забрала яго ў бальніцу. Пасля стала вядома, што ў кватэры, адкуль гучалі крыкі, знайшлі нежывое цела 33-гадовай жанчыны з кулявым раненнем. Пазней аказалася, што ў кватэру, дзе жыла сямейная пара, уварваўся чалавек са зброяй. Адразу ён застрэліў жонку і пачаў страляць у яе мужа, але той, каб уратавацца, скочыў з балкона. Прычым пасля забойца змог збегчы і схавацца ад сілавікоў. Міліцыя устанавіла асобу нападніка, і ім аказаўся 30-гадовы мінчук Александр Ліпскі. Ён быў аб'яўлены ў вышук, прычым разам са сваёй 60-гадовай маці Раісай Уладзіміраўнай. Міліцыя заяўляла, што жанчына знікла і хаваецца разам з сынам. Пошукі гэтай парачкі працягваліся 3 гады, і ў выніку сілавікі выйшлі на бацьку Ліпскага, а праз яго і на самога хлопца. У кватэру, дзе ён хаваўся, пайшоў АМАП, але па афіцыйнай версіі сілавікоў хлопец здавацца не захацеў і пачаў адстрэльвацца. У выніку Ліпскі быў ліквідаваны. Ніхто з сілавікоў не пацярпеў. Вядома, што на месца здарэння выязджаў сам міністр унутраных спраў Іван Кубракоў. Праўда, да гэтай гісторыі застаецца цэлы шэраг пытанняў. Па-першае, так і невядома, што канкрэтна адбылося ў 21 годзе і чаму Александр Ліпскі тады прыйшоў у кватэру да сямейнай пары і адкрыў агонь. Па-другое, чаму разам з ім хавалася яго маці і якое ўвогуле дачыненне яна мела да забойства. І па-трэцяе, паведамляючы пра цяперашнюю перастрэлку, сілавікі спачатку заявілі, што паранілі Ліпскага і таго забралі ў бальніцу, але ў наступным афіцыйным паведамленні ўжо гаварылася, што Ліпскі быў забіты на месцы. Прычым сама міліцыя нават паказала відэа, дзе ў залітай крывёй кватэры ляжыць нежывое цела мужчыны. Але навошта было хлусіць? Таксама варта адзначыць, што ў іншым міліцэйскім відэа пра здарэнне можна заўважыць і плямы крыві ў двары дома. Але чыя гэта кроў, таксама не кажуць. Ну і апошняе. Пра лёс Раісы Ліпскай, мамы мужчыны, увогуле нічога не паведамляецца. Ці была яна сынам у той кватэры, ці яе затрымалі альбо здарылася нешта яшчэ, незразумела. Так што мы працягнем сачыць за гэтай гісторыяй і пастараемся даведацца падрабязнасці, каб расказаць пра іх у нашых наступных выпусках. Усе выхадныя Лукашенка правёў у раз'ездах па рэгіёнах і цяпер па традыцыі ўжо некалькі дзён адпачывае. Але ж загады аддае, а яго падначаленыя іх выконваюць. І цяпер у Беларусі пачаўся варушняк, звязаны з уваходам украінскіх войскаў у Расію. Каб паказаць сваю заклапочанасць і супакоіць народ, беларускія ўлады пачалі перакідваць войскі да мяжы з Украінай. Але ж ёсць нюанс. Як паведамляе суполка незалежных чыгуначнікаў, на самай справе гэта ўсё толькі імітацыя, бо вайсковую тэхніку сапраўды дэманстратыўна грузяць у эшелоны, але да мяжы з Украінай даязджае толькі нязначная яе частка. Так, з 37 загружаных вагонаў у выніку да мяжы даехалі толькі 9, 1 пасажырскі і 8 з танкамі. І вось нейкім сур'ёзным узмацненнем гэта не назавеш. І як лічаць чыгуначнікі, такія манеўры па сваёй сутнасці больш нагадваюць дэзінфармацыйную альбо інфармацыйна-псіхалагічную спецаперацыю з боку лукашэнкаўцаў. І яшчэ адна загадкавая гісторыя. У Мінску хутка пачнецца суд над 18-гадовым хлопцам, якому ў віну ставяць некалькі страшных крымінальных артыкулаў. Юнака завуць Александр Федзічкін. Яго вінавацяць у незаконных дзеяннях са зброяй ці выбухоўкай, акце тэрарызму і забойстве. Пакуль вядома толькі, што Федзічкін родам з Асіповічаў, іншых жа падрабязнасцяў яго справы пакуль няма. Абвінавачванні надзвычайна сур'ёзныя. Хлопцу цяпер пагражае пажыццёвае ці нават расстрэл. Прычым і сілавікі, і прапаганда пра гэтую гісторыю маўчаць. Няма ані афіцыйных заяў, ані сюжэтаў па БТ ці АНТ. Таксама варта адзначыць, што суд за акт тэрарызму і забойства яшчэ не азначае, што хлопец сапраўды здзейсніў нейкі выбух ці кагосьці забіў. Магчыма, яго судзяць за замах, бо гэта караецца так жа, як і здзейсненае злачынства. Магчыма, хлопец мае дачыненне да шэрагу затрыманняў, якія прайшлі на пачатку лета. Тады спецслужбы хваліліся, што схапілі больш за дзясятак школьнікаў-тэрарыстаў, якія камунікавалі ў чатах, прысвечаных выбуховым рэчывам, і
і самі балаваліся вырабам выбуховак. Пра гэта якраз такі быў прапагандысцкі сюжэт па беларускім тэлебачанні, але ў ім паказалі не ўсіх, а толькі 3 падлеткаў. Магчыма, гэты Федзечкін якраз і быў адным з атрыманых па той гісторыі. Але ж падкрэслім, гэта пакуль толькі версія. Мы працягваем высвятляць дакладныя абставіны гэтай справы. Лукашэнкаўцы ў стылі рэнесанс. Сёння беларускі прэм'ер Роман Галоўчынка правёў пасяджэнне ўрада, дзе хваліўся тым, што ў краіне ўсё добра. Але ж увагу на сябе звяртае гэтае фота чыноўнікаў. Звярніце ўвагу, гэта ж проста таемная вячэра лукашэнкаўцаў. Галоўчынка і 12 номенклатурных апосталаў. Прычым падыходзіць не толькі колькасць удзельнікаў, але і адна кананічная дэталь. Заўважце, як Наталія Качанова выдзяляецца касцюмам сярод іншых удзельнікаў. Мы ні на што не намякаем, але выйшла захапляльна. Беларус стаў міжнароднай злачыннай суперзоркай. Спецслужбы ЗША, Іспаніі, Вялікабрытаніі і Польшчы дамагліся арышту аднаго з самых небяспечных кіберзлачынцаў у свеце. І аказалася, што гэта грамадзянін Беларусі Максім Сільнікаў. Вядома, што мужчыну 38 гадоў. Ён адвучыўся ў БНТУ і трапляў пад крыміналку за ўхіленне ад прызыву ў войска. У выніку яшчэ ў 2013 годзе ён з'ехаў з Беларусі. У эміграцыі Сільнікаў зрабіў хакерскую кар'еру, прычым пачалася яна яшчэ тады, калі мужчына жыў у Беларусі. Ён уваходзіў у элітную злачынную сетку хакераў, якія распрацавалі праграмы для вымагальніцтва грошай. У інтэрнэт-махляроў ёсць такі вядомы прыём. Чалавеку дасылаюць спасылку, а калі ён націскае, то праграма блакуе яго камп'ютар і пагражае штрафамі ці нават турмой за пошук нейкага забароненага контенту. Адпаведна, каб вярнуць доступ, трэба было пералічыць махлярам круглую суму. Вось гэтым і займаўся Сільнікаў. Прычым толькі ў ЗША і толькі з 2012 па 2014 год хакеры такім чынам штомесяц вымагалі каля 400 тысяч даляраў. Па ўсім астатнім свеце каманда Максіма Сільнікава скрала дзясяткі мільёнаў даляраў, а псеўданімы, пад якімі працаваў беларус, былі шырока вядомымі ў хакерскім асяроддзі. Варта адзначыць, што ў спісе ЗША на арышт па гэтай справе акрамя Сільнікава ёсць і яшчэ адзін беларус. Гэта 38-гадовы Уладзімір Кадар'я. І тут ёсць дзіўная рэч, бо ў 2022 годзе ў Кыргызстане па запыце беларускіх сілавікоў затрымалі грамадзяніна Беларусі, які атрымаў ва ўкраіне статус палітычнага ўцікача і прасіў не вяртаць яго на радзіму нібыта праз палітычны пераслед. Але Кыргызстан усё ж выдаў яго Беларусі. І аказалася, што затрыманым у Кыргызстане аказаўся той самы Уладзімір Кадар'я. Прычым раней яго звалі Андрэй Кавалёў. Цяпер Кавалёва будуць судзіць на радзіме, а Сільнікава ў ЗША. У Гродні будуць судзіць чалавека, чые даныя цалкам супадаюць з данымі былога дырэктара шклозавода «Нёман» Ігара Міхайлавіча Бацяна. Мужчыну абвінавачваюць у здрадзе дзяржаве, і гэта вельмі сур'ёзна, бо пакаранне па такім артыкуле ад 7 до 15 гадоў. Падрабязнасцяў няшмат, і дэталі працэса таксама будуць трымацца ў сакрэце, бо суд пройдзе ў закрытым рэжыме. Але ж частка першая 365 артыкула пра здраду дзяржаве, па якой вінавацяць Бацяна, гучыць так: выдача замежнай дзяржаве альбо арганізацыі дзяржаўных сакрэтаў, шпіянаж альбо пераход на бок ворага падчас вайны і дапамога замежнай дзяржаве ў дзейнасці, накіраванай на шкоду нацыянальнай бяспецы Беларусі. Што канкрэтна з гэтага зрабіў Бацян, невядома, але цяпер ён займаўся максімальна далёкай ад палітыкі і дзяржаўных сакрэтаў дзейнасцю. З 2017 года Бацян узначальваў аддзел развіцця і дзіцяча-юнацкага хакея ў Федэрацыі хакея Беларусі. Так што, магчыма, гэта неяк звязана з яго былой працай. Раней чыноўнік таксама трапляў пад крыміналкі, але неяк выкручваўся. У 2010-м, калі Бацян кіраваў шклозаводам «Нёман», на яго і яго намесніка па фінансавай частцы завялі крыміналку за ілжывую статыстыку. Пракуратура лічыла, што з дапамогай фальсіфікацыі звестак шклозавод атрымаў ад дзяржавы 73 мільярды рублёў. Тады следчыя не змаглі даказаць віну Бацяна і яго намесніка, і ў выніку справу проста закрылі. Але ўжо праз 4 гады завялі новую. У 2014 годзе следчыя заявілі пра прычыненне заводу шкоды і злоўжыванне службовымі паўнамоцтвамі кіраўніцтвам прадпрыемства. Гэта было звязана з праектам па вытворчасці шклаваты, які спачатку не рэалізавалі ў абяцаны тэрмін, а калі цэх усё ж запусцілі, то мясцовыя жыхары былі незадаволеныя пагаршэннем экалогіі. Праўда, Бацян не сеў і тады. Ён проста сышоў з пасады кіраўніка завода ў Федэрацыю хакея. Цяпер жа наменклатуршчыка хутчэй за ўсё чакае калонія. Па такім сур'ёзным абвінавачванні, як здрада дзяржаве, яго шкадаваць ніхто не будзе.
Вялікія праблемы з'явіліся і ў яшчэ аднаго дырэктара. Кіраўнік прадпрыемства «Белвід-Уніфарм» Сергей Большакоў раней хваліў Лукашэнку і абяцаў беларусам вакцыны ад алкагалізма і запояў. А цяпер жа, падобна, чыноўніка выгналі з працы. Прынамсі, яго імя знікла з сайта прадпрыемства, а таксама стала вядома, што Сергей Большакоў судзіцца з «Белвід-Уніфармам» з нагоды аднаўлення на працы. Грамадзянскую справу разглядае суд чыгуначнага раёна Віцебска, але вердыкт па ім пакуль не вынесены. За што канкрэтна звольнілі кіраўніка, невядома, але ж лаяльнасць да ўлады ён праяўляў максімальную. Большакоў выступаў у падтрымку Лукашэнкі і нават насіў вопратку з яго цытатамі, а таксама рэгулярна даваў інтэрв'ю прапагандыстам. Праўда, як бачым, гэта яму не дапамагло. Дзікая гісторыя адбылася ў Оршы. Там, у радзільным доме, на немаўля упала лямпа, якую ставяць над малымі для абагрэву. У выніку здарэння дзіця, якое толькі нарадзілася, атрымала сур'ёзныя апёкі нагі. Прайшло праз рэанімацыю, а затым і хірургічную аперацыю па перасадцы скуры. Цяпер і маці, і яе дзіця выпісалі, але жанчына ўжо напісала і заяву ў следчы камітэт, і зварот у Мінздароўя. У радзільні тлумачаць, што гэта быў проста няшчасны выпадак, а рэакцыі чыноўнікаў і сілавікоў пакуль не было. І зноў турма для пенсіянеркі. І зноў за дапамогу палітвязням. У мінскім гарадскім судзе агучылі вырак Ірыне Такарчук. Гэта маці былой палітзняволенай і блогеркі Вольгі Такарчук, якая адсядзела 1,5 года за палітыку. Пасля выхаду на волю Вольга выехала з Беларусі, але ж на гэтым беды сям'і не скончыліся. У гэтым студзені падчас аблавы на тых, хто дапамагае палітзняволеным, сілавікі схапілі маці блогеркі Ірыну. Увесь гэты час яе трымалі ў СІЗА. У выніку 64-гадовую жанчыну прызналі вінаватай у садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. Вырак жорсткі – 3 гады калоніі. Крэатыўнае рашэнне мінскіх уладаў. Гэтым летам падчас моцных дажджоў многія станцыі сталічнага метро літаральна затаплівала. У выніку некаторыя нават прыходзілася закрываць на час залевы. І цяпер прыдумалі рашэнне. На ўваходах у праблемныя станцыі пабудавалі вось такія прыступкі, якія мусяць стаць бар'ерам для вады. Праўда, цяпер, каб спусціцца ў метро, трэба будзе спачатку трошкі падняцца. Такі вось камунальна-будаўнічы прыкол. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.